Вас вітає служба інформації телерадіокампанії «Гомель». У студії працює Олександр Гамоля. Глядіться у гэтым выпуску. Сьогодні означається День Конституції Республіки Білорусі. Дає приміркована патріотична акція БРСМ «Ми – громадяни Білорусі». Сьогодні Міжнародний день оборони правов споживців. Сьогодні після реконструкції відкриється прийомне відділення Гомельської обласної клінічної больниці. А зараз об гэтым і іншим більш подробязно. Сьогодні означається День Конституції Республіки Білорусь. По традиції з гэтай нагоды у країні проходить патріотична акція Білоруського Союзу молоді «Ми – громадяни Білорусі». Ва ўрачыстай абстаноўцы юнакам і дзяўчатам уручаюць пашпарты. Разам з галоўным дакументам грамадзяніна навучэнцы атрымліваюць у падарунак экземпляр Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Сёння ўрачысты прыём і ўручэнне першых нацыянальных пашпартоў 30 прадстаўнікам адоранай моладзі рэгіёна адбудзецца ў абласным грамадска-культурным цэнтры. У гэты ж дзень у Гомелі пройдзе і гарадская акцыя «Мы – грамадзяне Беларусі». У бібліятэцы імя Герцена пашпарты атрымаюць каля 20 падлеткаў. Сёння з нагоды Дня Конституции беларускія адвакаты правядуць бясплатныя консультации. Правовая акция пройдзе ва ўсіх адвакатских конторах. Таксама бясплатна грамадзян сёння готовы прыняць нотариусы. Информация про адрасы, телефоны и графики працы нотариальных контор и бюро размешана на сайте Беларускай нотариальной палаты belnotary.by. Сёння ў Палацы культуры Белецкі адбудзецца адкрыццё фотавыставы «Я ганаруся, што я з Беларусі». Яна прымеркавана да Дня Канстытуцыі нашай краіны. У экспазіцыі будуць прадстаўлены лепшыя работы ўдзельнікаў і пераможцаў аднайменнага адкрытага конкурсу патрыятычнай фатаграфіі. Ён праходзіў у 2015 годзе па ініцыятыве Палаца культуры Белецкі і пры падтрымцы галоўнага ўправлення ідэалагічнай работы культуры па справах моладзі Гомельскага аблвыканкама. У конкурсе прынялі ўдзел больш як 2000 фотаработ з усяго свету. Члены журы вызначылі 26 пераможцаў. Працягваем выпуск. Сёння пасля рэканструкцыі адкрыецца прыёмнае аддзяленне Гомельскай абласной клінічнай бальніцы. На працягу 2 гадоў тут праводзіліся рамонтныя работы, на іх выдаткавалі каля 550 тысяч рублёў. Раней у прыёмным аддзяленні за недахопу плошчаў адсутнічалі многія неабходныя дыягнастычныя і лячэбныя кабінеты. Пацыентаў накіроўвалі на абследаванне ў іншыя аддзяленні, што складала пэўныя нязручнасці. У сувязі з гэтым было прынята рашэнне аб умацаванні дыягнастычнай базы. Дадатковая тэхніка з'явілася ў кабінетах ультрагукавых абследаванняў і электракардыяграфіі. Рабочыя месцы медыкаў абсталяваны персанальнымі камп'ютарамі, якія ўключаны ў адзіную бальнічную сетку. Гэта дазваляе прымаць аператыўныя рашэнні пры лячэнні пацыентаў. Прыёмнае аддзяленне – это вообще лицо любого бальнічнага учреждения. По тому, как организована работа прыёмнага аддзялення, можна судзіць о кваліфікацыі врачебнага персонала, о диагностических возможностях больницы, о доступности и качестве оказанной медицинской помощи. Проведена огромная работа по реконструкции приемного отделения. Стоимость реконструкции составила 550 тысяч новых белорусских рублей. Сёння ў Гомельскім абласным цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя з 9 до 12 гадзін пройдзе прамая тэлефонная лінія. Яе правядзе намеснік галоўнага дзяржаўнага санітарнага ўрача Гомельскай вобласці Расціслаў Зіновіч. Са сваімі пытаннямі можна звярнуцца па нумары тэлефона 8-0232-75-19-86. Спажывецкія правы ў лічбавую эпоху. Так у гэтым годзе гучыць тэма сусветнага дня абароны правоў спажыўцоў. Яго па традыцыі азначаюць 15 сакавіка. Гандаль у інтэрнэце – адзін з найбольш дынамічных рынкаў. У Гомельскай вобласці працуе каля 700 інтэрнэт-крам. 7 гадоў таму іх было 8 разоў менш. Мэтанакіраваная работа па павышэнні культуры і якасці абслугоўвання жыхароў рэгіёна ідзе пастаянна. У мінулым годзе ўпанаважаны гар і райвыканкамаў разгледзелі каля 900 зваротаў на тэму абароны правоў спажыўцоў. Часцей за ўсё скардзяцца на якасць тавараў, культуру абслугоўвання і работу інтэрнэт-крам. Сёння ў рамках Дня спажыўцоў у Гомельскай вобласці будуць працаваць гарачая тэлефонная лінія, таксама спецыяльныя кансультацыйныя пункты. Іх арганізуюць у гандлёвых аб'ектах. У прыватнасці ва універмагу Гомель на пытанні спажыўцоў адкажа начальнік управлення гандлю і паслуг гарвыканкама Святлана Караткевіч. Яна правядзе выязны прыём з 15 до 16 гадзін. Гэтыя іншыя навіны вы можаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvergomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі працаваў Александр Гамоля. Усяго вам добрага і да сустрэчы ў эфіры.